Латвія і Літва ад сённяшняга дня забараняюць уязджаць на сваю тэрыторыю аўтамабілям з беларускай рэгістрацыяй. А МЗС Беларусі абвяшчае, што вітае ў Менску грамадзян 35 краінаў Еўропы без візы. Для іх уводзіцца бязвізавы рэжым. Што адбываецца? Пра гэта пагаворым сёння ў праграме «Пік Свабоды». Мяне завуць Дмітрий Гурневіч. З намі сёння Франак Вячорка, дарадца Светлана Ціхановская. Прывітанне, Франак. Добрый день. Я просто для уступа скажу, что там трошки розныя правілы ўезду Літву і Латвію. Латвія забараняе, Літва яшчэ дазваляе на працягу паўгода перарэгістравацца беларускім аўтамабілем. Але, Францішак, абедзве гэтыя краіны некалькі гадоў запар гавораць пра салідарнасць з беларускім народам і пра спрыянне яму ў дэмакратызацыі. Чаму тады такі крок? Бо ён найперш б'е па грамадзянах Беларусі, якія хочуць проста падарожнічаць па свеце. У сувязі з абмежаваннем, якія Еўразвяз увёў, Літва, Латвія, Польшча, Эстонія павінны прымаць меры. У гэтых абмежаваннях забараняецца не толькі праезд пасажырскіх аўтамабіляў, там ёсць забароны і на гандаль, і на правоз тавараў, забароны, каб не правозілі люксавыя аўтамабілі. То бок 90-95% гэтых абмежаванняў яны скіраваныя на рэжым. Але ёсць некалькі пунктаў, якія чапляюць беларускі народ. І я думаю, што тыя, хто пісалі гэты рэгламент, яны механічна гэта рабілі, і яны не прадумвалі палітычных наступстваў. Яны думалі, як тэхнічна его зрабіць, каб Лукашенко не мог гандляваць, правозіць тавары, каб закрыць лазейкі ў санкцыйных абмежаваннях. І вот такім чынам закранулі беларусаў. І зараз у нас ёсць невялікая прастора у межах вось гэтае рэгулявання, дзе мы можам адваяваць як можна больш правоў і інтарэсаў беларусаў. Літва не толькі не абмежавала, Літва яшчэ і адтэрмінавала выкананне абмежаванняў на нейкі час. То бок яшчэ месяц беларусы могуць уязджаць на тэрыторыю Еўрапейскага звязу на машынах з беларускімі нумарамі. Але ці Светлана Ціхановская працавала з палітыкамі з гэтых краін, ці яна іх спрабавала пераканаць, ці ў Брусэлі, бо нібыта прэс-рэлізаў шмат такіх сустрэч, але чаму туды не ўдалося? Першы ж дзень, калі мы даведаліся пра тое, што мытні збіраюцца ўвесці абмежаванне, менавіта мытні фармулявалі гэтыя інструкцыі на аснове рэгламенту рэгуляцыі Еўрапейскага звязу. Мы адразу звязаліся з МЗСамі Польшчы, Літвы, Латвіі, Эстоніі. Тут вельмі дапамог Павел Латушка і НАУ, накіравалі лісты ў Польшчу і Латвію. От сёння я размаўляў з МЗСамі Літвы і Латвіі, таксама вядзем перамовы з Эстоніяй і Латвіяй праз нашага прадстаўніка ў гэтых краінах. Размовы ідуць. Яны спрабуюць знайсці нейкае рашэнне, але, як я сказаў, на жаль, прастора вельмі невялікая. Але Польша гэтага не ўводзіла абмежаванне, так? То есть можна, аказваецца, не ўводзіць. Польшча ўвяла ўжо абмежаванне. Таксама Польшча забараняе уязджаць беларускім аўтамабілем за некіроўцамі грамадзянамі Беларусі. Ну, гэта зусім іншае. Калі людзі, уладальнікі з аўтамабіля з сям'ёй, напрыклад, на адпачынак, або бачыцца з людзьмі, которых ён не бачыў у сувязі з сітуацыяй. Глядзіце, Польшча успрыняла, праінтэрпрэтавала гэты закон так, як бы мы хацелі яго бачыць. І таму ў Польшчы найбольш ліберальны на сёння падыход па імплементацыі гэтага закона. У Латвіі і Эстоніі найбольш жорсткая імплементацыя. Але гэтыя 4 краіны дамовіліся паміж сабой сінхранізаваць працу мытні і памежных пунктаў. І таму, хутчэй за ўсё, яны паміж сабой у бліжэйшыя дні, тыдні будуць дамаўляцца. І ў тым ліку будуць раіцца з намі. Таму вось гэта тая прастора, той люфт, дзе мы можам вывець як можна больш выключэнняў для нас. Не выключана, што Польшча зробіць больш жорсткімі абмежаванні, што б нам не хацелася, але не выключана таксама, што Літва і Латвія зробяць больш мяккімі гэтае абмежаванне, альбо зробяць выключэнне больш працяглым, а не толькі на 1 месяц. Таму зараз яшчэ вядуцца вельмі складаныя перамовы. І вельмі складаныя, таму што з боку нашых суседзяў іх свае інтарэсы. Інтарэсы зменшыць нагрузку на мяжу,
потому что рух праз мяжу шалёны, вельмі вялікія колькасці машын, аўтамабіляў, тракаў і аўтобусаў стаіць на мяжы. У іх аргумент бяспекі, у іх аргумент вайны, якая ідзе, і лукашэнкаўскія Так, пагрозы. але прычым тут людзі на аўтамабілях з беларускімі нумерамі? Ну, калі яны ехалі 2 гады пасля пачатку поўнамаштабнай вайны і нічога там не здарылася, што здарыцца цяпер? То есть, як бы, мне цікава, і ці ведаць іх матывацыю? Ну, там, перша, ёсць розныя групы беларусаў, якія перамяшчаюцца праз эту мяжу, і мы павінны заступацца за інтарэсы ўсіх іх. Ёсць тыя, хто прыязджаюць там наведваць сваіх сваякоў, ёсць тыя, хто прыязджаюць па гуманітарных прычынах, але вельмі вялікая група, якая ездзіць гандляваць, прывозіць, увозіць тавары, у тым ліку гандлююць машынамі. І менавіта на гэтую групу, каб не гандлявалі, на хутчэй усё былі скіраваныя гэтыя абмежаванні пры вызначэнні, пры гэтым праігнараваўшы інтарэсы іншых групаў, тых, каму гэта жыццёва важна, гэтая камунікацыя праз мяжу. Таму, бачыце, мы, беларусы, бачым гэтыя законы праз адну прызму, еўрапейцы, мытня, спецслужбы замежных краінаў бачаць праз іншую прызму. І таму, на жаль, наш месседж пра тое, каб раздзялялі беларусаў і рэжым, памяталі пра мабільнасць беларусаў, пра магчымасць выязджаць, ён, магчыма, не дайшоў да тых людзей, якія фармулявалі інструкцыі па абмежаваннях. Дарэчы, а хто гэта фармуляваў? Вы казалі, што гэта прапанова была еўразвязу і рашэнне еўразвязу. Ведаеце канкрэтна, якая установа, якая інстытуцыя, ці якія людзі гэта ўсё афармлялі? Ну, як правіла, гэта ўсё рыхтуецца ведомствамі Еўрапейскай камісіі, ведомствамі Еўрапейскай рады на ўзроўні палітычных дырэктароў і ніжэй Міністэрства замежных справаў, санкцыйных групаў, якія займаюцца санкцыямі. Абмежаванні самі фармуляваліся з мэтаю закрыць лазейкі ў абыходзе санкцыяў Расіі. То бок яны нават у меншай ступені думалі пра Беларусь, пісаўшы гэтае абмежаванне, а хутчэй думалі пра тое, як пакараць Расію, тому што зараз асноўная лазейка абыходу менавіта Беларусь. Нават калі мы паглядзім лічбы, вось апублікаваныя былі месяц таму назад, лічбы гандлю еўразвязу і Беларусі, вы ведаеце, што экспарт павялічыўся ў некалькі разоў з еўразвязу ў Беларусі, гэтыя тавары ідуць у Расію рознымі шляхамі. І гэта была прычына, каб закрыць гэтую магчымасць расейцам закупляць еўрапейскія тавары праз Беларусь. Гэта гучыць, прабачце, Франк, гэта гучыць як нонсенс, таму што Латвія купляе ў Расіі вельмі шмат кукурузы і перапрадае, здаецца, кукурузы, і перапрадае яе на еўрапейскі рынак, і на ўвогуле, здаецца, нумар 1 увогуле краіна па пастаўках у еўразвяз. То есть гэтыя краіны самі гандлююць з Расіяй, перапрадаюць прадукцыю расейскую пад сваёй маркай, але забараняюць уязджаць грамадзянам Беларусі. Ці можна іх пераканаць такім аргументам? Ці хтосьці слухае там это? Абсолютно з вами згодны. Нонсенс. Абсолютно згодны. І тут ёсць вот такая двухзначнасць гэтых рашэнняў, што яны, бачыце, не могуць закрыць гандлёвыя шляхі, працягваюць гандляваць, ездзіць таварныя вагоны, але пры гэтым столькі ўвагі надзяляюць менавіта абмежаванню руху транспартнага і пасажырскага, таму што так прасцей. Таму што закрыць гандлёвыя шляхі – гэта закрануць інтарэсы сваіх буйных бізнесаў, эканамічныя інтарэсы сваіх краінаў, а проста весці абмежаванні – гэта дае ачкі выбарчыя некаторым палітыкам. Гэта паказвае, што яны караюць Расію, пры гэтым і Расію, і Лукашэнку, пры гэтым ніяк яго не караючы. Таму, да, я згодны з гэтай крытыкай, з гэтай заўвагай, і мы таксама яе выкарыстоўваем у нашых перамовах. Просто калі яны хочуць змагацца з, напрыклад, перапродажам аўтамабіляў, люксавых марак, якія пастаўляюцца з еўразвяза ў Расію праз Беларусь, тут не прасцей змагацца, працаваць з гэтымі канцэрнамі, тым больш яны ж не на беларускіх нумарах уязджаюць, гэтыя Мерседесы і ўсе іншыя, Вольва ці там Ламбарджыні, которые едуць пазней у Маскву. Чаму яны вас не прыслухоўваюцца да вас? Яны прыслухоўваюцца, але надта позна, калі ўжо рашэнне было прынятае мытняй. Справа ў тым, што мытня – гэта асобны сусвет, асобная цывілізацыя, і у нас няма кантактаў з мытняй. А кантакты праз дыпламатычныя ведомствы, офісы прэм'ера і МЗС, яны разумеюць палітычныя наступствы гэтага рашэння. На жаль, мытня, яна механічная, як я сказаў, падыходзіць, і ў гэтым выпадку падышла да выканання гэтага рашэння. Літоўцы, літоўскі МЗС, яны зрабілі гэтую адтэрміноўку з разлікам, што можна выправіць
сітуацыю, можна яе перагледзець, можна дапасаваць абмежаванні, каб яны не білі па беларусах. Вось, але Латвія тут паспяшалася, безумоўна. Пакуль што Польшча прымае найбольш узважную пазіцыю, але гэта пакуль што. Таму што ёсць верагоднасць, што Польшча дапасуецца якраз да балтыйскіх краінаў. Бо яны не могуць мець розную палітыку. Калі, напрыклад, Латвія закрывае уезд, Літва закрывае, тады ўсе аўтамабілі з беларускімі нумарамі едуць на Польшчу, што стварае нагрузку на памежныя пераходы. Вось каб гэтага не было, яны павінны паміж сабой сінхранізаваць пазіцыі. І з іншага боку, сёння афіцыйны Менск уводзіць бязвізавы рэжым для грамадзян 35 краін Еўропы. Я працытую зараз, што напісана на канале прэс-службы МЗС Беларусі. Ну і рашэнне, ну і крок, вось яны, рэальныя справы і ўчынкі, вось яна сапраўдная дэманстрацыя міралюбнасці і добрасуседства. Чым адкажаце, дарагія нашыя Дуды, Сікорскія, Бэрбэкі, Шольцы? Так пракаментаваў канал «Безвіз для еўрапейцаў». У чым ён не мае рацыі? Ну, Лукашенко майстар піару, скарыстаўся нагодай паказаць Еўропу, заходні свет, як крыважэрных рэгулятараў, якія хочуць зарэгуляваць і абмежаваць беларусаў, а ён міратворца, які адкрывае дзверы для Беларусі. Праўда, не указваючы, не тлумачачы, што там чакаюць брамы ў КГБ разам з катаваннямі і тэрорам, але як піар-крок на знешнюю аўдыторыю выглядае, і на беларускую аўдыторыю у тым ліку, выглядае вельмі хітра. Ну, але все-таки трэба прызнаць, што і грамадзян Польшчы, і Літвы, і Латвіі па безвізе ў Беларусь ездзіць даволі шмат. Там, на запраўкі, па нейкія прадукты. Там былі, канешне, затрыманні, але гэта нават не дзесяткі людзей на працягу гадоў. То бок, все ж таки, большасці, мне здаецца, там нічого не пагражае. Лукашенко выгадна, каб як можна больш прыязджала замежнікаў Беларусі, выгадна ў прапагандысцкіх мэтах, выгадна эканамічна, таму што сотні тысяч людзей, грамадзянаў развязу, Польшчы, Літвы, Латвіі пакідаюць грошы ў Беларусі, унутры Беларусі. Гэта выгадна спецслужбам, таму што праз тых, хто прыязджае, можна іх вербаваць, можна ўплываць на сітуацыю. І такія спробы і кейсы таксама былі. Былі і выпадкі затрыманняў. Учора Латвія выдала строгую інструкцыю грамадзянам Латвіі не ехаць у Беларусь. Раней такія інструкцыі рабіла і Літва, і Польшча, калі не памыляюся. Але, бачыце, гэта не спыняе гэтых грамадзянаў, а ўрады гэтых краінаў не могуць ультыматыўна забараніць такое перамяшчэнне. Але цікава, што калі браць беларуска-літоўскую мяжу, напрыклад, то колькасць машын з беларускімі нумарамі там складае меншасць, абсалютную меншасць. Все-таки вялікая частка гэта тых, хто ездзіць транзітам праз Беларусь, і вялікая частка менавіта літоўцаў, якія едуць у Беларусь, вельмі часта па танныя тавары. Так, мы зараз з вами гаварылі пра безвіз. Франак, скажыце, ласка, а як вы думаеце, хто ў гэтай вось вайне інфармацыйнай сёння ўвечары на каналах афіцыйных беларускіх пераможа, бо з'явяцца, напэўна, матэрыялы пра тое, што Літва і Латвія абмяжоўвае ўезд беларускім аўтамабілем, і з іншага боку Лукашенка ім, еўрапейцам, ужо не толькі суседзям, але 35 краінам адкрывае цалкам мяжу. Заява там пра адкрыццё мяжы і безвіз, яна не паўплывае там практычна. Гэта чыста піяраўскі ход, і мы разумеем, чаму ён зроблены цяпер. Канешне, інфармацыйна ў прапагандысцкім ключы Лукашенка тут перамагае. Еўропа нібыта закрываецца ад беларусаў, а Лукашенка адкрываецца для ўсяго свету. Але з іншага боку, ці вераць гэтаму беларусы, ці вераць беларусы Лукашенку, я вельмі сумняюся. І я думаю, што ад гэтых безвіз для 35 краінаў беларусам жыццё не становіцца лепшым. Лукашенко ўсё роўна давёў краіну да ізаляцыі. Я думаю, што тыя людзі, хто сочыць за навінамі, разумеюць, што гэтыя абмежаванні, якія ўводзяцца, на жаль, супраць беларусаў, супраць рэжыму, гэта віна рэжыму і ягоных паводзінаў. Я хацеў яшчэ спытацца пра сітуацыю з мігрантамі на беларуска-польскай, беларуска-літоўскай і латышскай таксама мяжы. Пасля візіту польскага прэзідэнта Дуды ў Кітай шмат гаварылася пра тое, што ён нібыта мог праз гэтыя перамовы Сі Цзіньпінам неяк націснуць або прапанаваць разабрацца з гэтай сітуацыі, паўплываць на Лукашэнку, і нібыта пазней Лукашенко выступіў з заявай, што ён гатовы да перамоваў і з Літвой, і з Польшчай, каб урэгуляваць гэтае пытанне. І нібыта, паводле ягоных словах,
тыя адмовіліся дамаўляцца. Як бы вы праінтэрпрэтавалі гэтыя словы, бо што атрымліваецца, што проста гэтыя краіны не збіраюцца з Лукашэнкам дамаўляцца па гэтым пытанні? Дэталяў перамоваў з Кітаем мы не ведаем. Мы ведаем, што тэма гучала тэма мігрантаў і вызвалення палітвязняў, у тым ліку Анджэя Пачобута. Гэта тэма гучала і закінутая была польскім бокам, і іншыя еўрапейскія краіны падымалі гэта. Мы ведаем, што пасля гэтага Лукашенко зменшыў нагрузку, божа, як это жахліва гучыць, перакідванне мігрантаў на мяжу з Польшчай і перадрасаваўшы іх на Літву і Латвію. І пэўны час няма вялікай колькасці перасечэнняў мяжы, нібыта сігналізуючы, што я пачуў, я гатовы размаўляць, вот я пачуў, і гэта супадае з заявай Рыжанкова пра гатоўнасць да перамоваў з Польшчай. Вось мы тут зменшылі мігрантаў, давайте, пазваніце нам, все разрулім. Але я не думаю, што это сістэмнае нейкае вырашэнне. Як ён прыбраў мігрантаў, так ён іх зноў закіне. Як ён нібыта адвёў войскі ад мяжы з Украінай, так ён зноў іх туды верне. Як ён слова даў пра вызваленне людзей, палітвязняў у цяжкім стане, так ён і забыўся на тое вызваленне, спыніўшыся на Кастусёве. Таму веры яму няма. Польшча займае рашучую пазіцыю. Польшча чакае поўнага спынення міграцыйнага потоку, ціску, у тым ліку на мяжы з Літвой і Латвіяй, але і вызвалення Анджэя Пачобута, што не адбылося. Так, дарэчы, у Беларусі новы міністр замежных спраў і даволі інтэнсіўна выглядаюць першыя тыдні ягонай працы. Вось, і, ясна, што гэта вызваленне даволі умоўны тэрмін, вызваленне часткі некаторых палітвязняў 0,01, штосьці такое. Зараз вось безвізавы рэжым. Як вы думаеце, ці не будзе намагацца ён, я маю на ўвазе Рыжанкова, выконваць трошкі такую ролю нябожчыка Владзіміра Макея, які спрабаваў дамовіцца з Захадам, і ці хтосьці захоча там з ім размаўляць на Захадзе? І ці не хвалюецеся вы, як все-таки апазіцыя дэмакратычная, што сапраўды ён знойдзе партнёраў для размовы там? Я не думаю, што Рыжанкову удасца пераканаць свет, што Лукашенко стаў добренькі, легітымны, і з ім можна размаўляць і мець справы. Камунікацыя па дыпламатычных каналах, і не толькі яна была, захоўвалася, захоўваецца, асабліва ў пытаннях вызвалення палітвязняў. Дыпламаты розных краінаў пастаянна перадаюць гэтыя меседжы, патрабуюць доступу да палітвязняў і іх вызвалення. То, што Рыжанков можа рабіць, это гуляць у інфармацыйнай прасторы вельмі актыўна. Ён можа спрабаваць выпрабоўваць гатоўнасць Захаду вярнуцца да бізнес as usual. І вось гэтыя заявы пра паляпшэнне адносінаў, яны упісваюцца ў гэтую канву. Я не думаю, што шмат хто на гэта павядзецца, але, можа быць, некаторыя краіны паспрабуюць выпрабаваць. Гэта Рыжанкова, можа, ён сапраўды кажа праўду, але гэта да першага аблому. Таму што за гэтым стаіць не шчырыя намеры, а стаіць жаданне выйграць час, зняць санкцыі, апраўдацца, сысці ад адказнасці, але не жаданне памяняць сваю палітыку, вызваліць людзей, вярнуць Беларусь на у мірны стан. Наадварот, з аднаго боку заявы Рыжанкова пра гатоўнасць пачаць размовы там з Польшчай па мігрантах і не толькі, а з іншага боку Лукашенко працягвае закідваць свае заявы пра вайну, пагрозы з боку Захаду і ядзерную зброю. Але ў той жа час ён заяўляе, і бадай украінскі бок пацвярджае, што войскі ад украінскай мяжы адведзеныя беларускія. У той час, калі гавораць пра тое, што нібыта Расія можа пачаць новае наступленне на паўночную Украіну з боку Беларусі. Гэта разавая акцыя. Гэта, хутчэй за ўсё, такі блеф, як ён заявіў, правёў інфармацыйную аперацыю, усе лукашэнкаўскія агенцтвы і саюзнікі гэта пратыражавалі, паглядзелі на рэакцыю Захаду, нічого не адбылося, і на гэтым спынілася. То бок на заяве пра адвод і нейкіх паказальных там дзеяннях, ўсё, адводзім, сказалі войскам, на гэтым і закончылася памякчэнне. Ясна, што на гэтай мяжы знаходжання войска ў прынцыпе не мае шмат сэнсу. Наземны ўваход з боку
Беларусь на тэрыторыі Украіны маламагчыма, Украіна добра падрыхтаваная, мяжа замінаваная, чыгуначнае злучэнне знішчанае, перарванае, таму і знаходжанне там войскаў не мае сэнсу. Украіна не збіраецца нападаць і ўваходзіць на беларускую тэрыторыю, гэта відавочна і дурню. Таму ім няма праблемы зрабіць такую заяву, зноў жа заблытаўшы захад, блефуючы, маўляў, мы тут лібералізуемся і гатовыя для дыялогу. Так, я бачыў, дарэчы, днямі заяву Светланы Ціханаўскай пра тое, што я боюся памыліцца, але сэнс у тым, што ёсць пагроза, што захад можа менш прыслухоўвацца да дэмакратычных сілаў. Можа, вы мяне паправіце, і што гэта значыць, у якім сэнсе? Не, я думаю, што няма пагрозы, што менш да дэмакратычных сілаў. Ёсць пагроза, што Беларусь аддадуць у розумах, у свядомасці, пакінуць у расійскай сферы ўплыву. Што, маўляў, давайце мы ўжо скончым з Украінай, знойдзем нейкае паразуменне там на любых умовах, ну а Беларусь ужо хай застаецца пад пратэктаратам ці акупацыяй расійскай і закрыем пытанне, не вырашыўшы праблему. Што вось гэты падыход можа задамінаваць, таму што ёсць вялікая стомленасць ад вайны, ёсць вялікія эканамічныя выклікі ў розных краінах развязу, прыход правых папулістаў да ўлады ў асобных краінах. Гэта ўсё стварае неспрыяльную абстаноўку палітычную для Беларусі і для Украіны ў тым ліку. Менавіта пра гэта Светлана Ціханаўская кажа, але, напрыклад, узровень прымання дэмакратычных сіл Светланы Ціханаўскай, ён не змяншаецца, нават павялічваецца. У 2020-2021 годзе не было такога статусу і ўзроўню. Заўтра ўдзел у саміце еўрапейскай палітычнай супольнасці гэта найвялікшы саміт, магчыма, за гады у Еўропе, які адбываецца, еўрапейскага менавіта ўзроўню. 46 кіраўнікоў дзяржаваў, краінаў і міжнародных арганізацыяў. З новым прэм'ер-міністрам Брытаніі, які мае шалёную папулярнасць у Брытаніі. Я думаю, што і запрашаюць Светлану Ціханаўскую як адмысловую госцю, гэта нармальна. То бок яе ўдзел у саміце НАТО, ўдзел у EPC, European Political Community, стаў нармальнасцю. Таму я думаю, што ў плане суб'ектнасці дэмакратычных сілаў яна ўтрымліваецца на ўзроўні, але ў плане здольнасці там нас уплываць на палітыку еўрапейскую па рэгіёне, яна, магчыма, слабее разам з стомленасцю да вайны і тэмай Украіны. Чым менш зараз, чым больш галасоў, што трэба ўжо там спыняць падтрымку Украіны, тым менш шансаў Беларусі вырвацца. Таму наша задача падтрымліваць Украіну наколькі магчыма, падтрымліваць увагу да Украіны і казаць, што але лёс Украіны звязаны з Беларусю. І менавіта пра гэта Ціханаўская кажа на кожнай сустрэчы. І апошняе пытанне. Ужо праз некалькі месяцаў выбары будуць у ЗША. Зараз па меркаванням многіх назіральнікаў, экспертаў, Дональд Трамп, хутчэй, іх мае шанец перамагчы. У гэтым сэнсе, якія ў вас спадзяванні на Амерыку і на то, як зменіцца палітыка гэтай краіны адносна дэмакратычнай Беларусі? Я б сказаў, што зараз абсалютна невядома, хто пераможа на выбарах, і Трамп мае перавагу ў пытаннях, але пытанні часта не супадаюць з выніковым галасаваннем, у тым ліку праз выбарчую сістэму ЗША, праз калегію выбаршчыкаў. Таму невядома, але мы будзем працаваць з любым пераможцам. Будзе Трамп, будзем працаваць з Трампам, будзе Байден, будзем працягваць з Байденам. Я думаю, што палітыка ЗША не павінна памяняцца, незалежна ад таго, хто прыйдзе да ўлады. Нягледзячы на гэтыя заявы, якія мы чулі там пра Украіну, і Дональда Трампа, і ягонага намінанта на віцэ-прэзідэнта, я спадзяюся, што яна працягнецца, таму што сістэма ў ЗША досыць устойлівая, і ўсё роўна рэалізацыяй палітыкай займаюцца тыя чыноўнікі, якія не мяняюцца пры змене палітычнага кіраўніцтва. Плюс ёсць кангрэс, у якім, напрыклад, могуць перамагчы дэмакраты.
на гэтых выбарах, нават пры перамозе Трампа яны будуць стрымліваць там тыя ці іншыя рашэнні. Таму ёсць цікавасць, чаканні. Мы маем кантакты і з тым кандыдатам, камандамі кандыдатаў. І будзем працягваць супрацу. Цяперашняе кіраўніцтва ЗША нас вельмі падтрымлівае, запусціўшы стратэгічны дыялог, аказваючы падтрымку рэпрэсаваным, дэмакратычным сілам, дзяржаўны дэпартамент вельмі актыўны. Я думаю, што ў пляне супрацы з дэмакратычнымі сіламі ЗША ніколі не былі такія актыўныя, як цяпер. І будзем рабіць усё, каб незалежна ад вынікаў выбараў гэтая падтрымка Беларусі працягвалася. Дзякуй, вялікі Франак. Я нагадаю нашим гледачам, што сёння маім госцем быў дарадца Святлана Ціханаўская, Франак Вячорка. А для вас у празе працаваў я, Дмітрий Гурневіч. Дзякуй за тое, што былі з намі. Бывайце і заставайцеся за свабодай.